З якой мэты на прасторах інтэрнэту з'явіўся сайт «Родны кут Бай», як дзейнічае дастаўка пакупак і які тавар карыстаецца попытам у жыхароў горада і раёна, напярэдадні дня работніка гандлю на гэтае пытанне нам адказалі прадстаўнікі Шклоўскага раённага спажывецкага таварыства. Раённае спажывецкае таварыства – адна з старэйшых арганізацый Беларусі, якой налічваецца больш за 100 гадоў. І за гэты час яе суправаджалі як моманты ўзлёту, так і глыбокіх зацяжных крызісаў. Наш раён не стаў выключэннем. З прыходам вялікіх аптавікоў, такіх як Карона, Капеечка, Хатні, стварылася канкурэнцыя, якую без асаблівага перабольшвання спажывецкаму таварыству атрымоўваецца вытрымліваць на годным узроўні. На сегодняшний день Шкловскому райпо составляют конкуренцию такие крупные сети, как Корона, Евроопт, Доброном, это магазин их Копеечка. Но мы стараемся поддерживать востребованный ассортимент по конкурентоспособным ценам в наших магазинах. Мы привлекаем наших покупателей широким ассортиментом по акциям, скидкам, товарам собственного производства. Важной асаблівасцю Шклоўскага раённага спажывецкага таварыства з'яўляецца тое, што арганізацыя надае вялікую ўвагу гандлю не толькі ў горадзе, але і ў раёне. Практычна ва ўсіх населеных пунктах Шклоўскага района есть крамы, а туды, где нема, систематично отправляется аўталаўка. Была проделана огромная работа по благоустройству наших магазинов как в городе, так и на селе. Практически все магазины нашей сельской местности переведены на самообслуживание. Это тоже привлекает покупателей, которые могут прийти в наши магазины, посмотреть, выбрать товар, тот, который им нужен. Мы работаем по предварительным заказам. Любой покупатель, придя в магазин, может заказать и сложно-бытовую технику, и строительные материалы. И мы им привезем в течение 3 дней с доставкой до либо магазина, либо даже до дома. Акрамя таго, трэба адзначыць, што Шклоўскае раённае спажывецкае таварыства ідзе ў нагу з часам, актыўна асвойваючы сучасныя тэхналогіі інтэрнэт для прыцягнення кліента. На базе паркового магазина открыли интернет-магазин. В этом интернет-магазине любой покупатель может зайти на сайт rodnykut.by, выбрать Шкловское райпо и сделать заказ на сумму 35 рублей. Калі сума заказу менш, чым 35 рублёў, то вы зможаце забраць пакупку самастойна ў пункце самавывазу. Таксама ў апошні час вялікая ўвага была ўдзелена як вонкаваму, так і ўнутранаму абнаўленню крам. Так, напрыклад, пасля недоўгачасовага рамонту вялікім выбарам тавараў радуе магазин «Родный кут» по улице Советской. В магазине предоставлен широкий ассортимент товара, но больше всего спросом пользуется собственная продукция. Это которая поставляет нам кулинария, изготовляют пельмени 2 видов, это куриные и мясные, манты, блинчики делают, резах, которые поставляют овощи, фрукты, свежие, постоянные на полке, меняется ассортимент, соление, мочение. Застаецца дадаць, што мы віншуем усіх работнікаў гандлю з іх прафесійным святам. Працаваць у гэтай сферы няпроста, а таму жадаем вам больш станоўчых эмоцый і добрых пакупнікоў. Желаю всем нашим коллегам, самое главное, это здоровье, удачи, хороших продаж, хороших покупателей, улыбок и всего самого наилучшего. Терпение, удачи в работе, везение, ну, главное, здоровье.